Легенда аб святым Валянціне, які, нягледзячы на забарону вянчаў закаханых, жыве ў еўрапейскіх краінах ужо не адно дзесяцігоддзе. Не так давно прыйшла яна і ў Беларусь. Чырвонае сэрца, як галоўны сімвал Дня святого Валянціна, сёння можна ўбачыць паўсюды. Яшчэ адна універсальная мова кахання – мова кветак. Архідэя як сімвал вытанчанасці, ружа асабліва моцных пачуццяў, гербера – таямніцы. Любимая Анастасия, поздравляю тебя с Днем влюбленных. Хочу пожелать тебе счастья, здоровья, любви, семейного благополучия. Хочу, чтобы наша любовь оставалась такая же крепкая. Вот, и чтобы ты мне нарожала еще побольше детишек. Вот, тебе самого хорошего. Я тебя очень люблю. Моя дорогая, любимая Ксюша, поздравляю тебя с Днем влюбленных. А самое наилучшее пожелание – это чтобы ты побыстрее выздоровела. Я люблю тебя. Дорогая Оля, я поздравляю День влюбленных. Счастья, удачи тебе. Толькі за першую палову дня заявы аб рэгістрацыі шлюбу ў Брэст падалі 10 пар. Асаблівым гэты дзень стаў і для Владзіміра і Вольгі Высоцкіх. Маладыя людзі пазнаёміліся 3 гады таму, але не сталі сустракацца. Свае карэктывы ў лёс хлопца і дзяўчыны унёс выпадак. Просто познакомились и вроде бы и не общались больше. И спустя больше чем полгода, наверное, мы просто как-то раз встретились, как-то больше так начали общаться. Моя лучшая подружка стала девушкой его лучшего друга, и мы там уже больше начали общаться между собой. Да, мы больше начали завязались отношения, и вот они уже больше 3 лет. У магію лічбаў і легенд маладыя людзі не вераць, але адзначаюць, Дзень закаханых стане лепшай датай, каб пачаць сваю гісторыю сямейнага жыцця. Мясцовыя летапісы і гісторыю кахання плануюць задакументаваць і ў брэсцкім доме грамадзянскіх абрадаў. У гэтым годзе тут створаць шлюбны музей. Ужо ёсць першыя экспанаты, фотаздымкі розных часоў, кніга водгукаў другой паловы 20-го стагоддзя і іншае. Мы надеемся на поддержку жителей города Бреста, которые смогут нам оказать содействие в сборе экспонатов для нашей музейной комнаты. Это могут быть и наряды женихов и невест, это могут быть свидетельства, выданные на основании записей из метрических книг. Это могут быть документы, удостоверяющие личность и возраст граждан. И любая другая свадебная атрибутика. Дзень святого Валянціна – добрая магчымасць сказаць галоўныя словы сваім спадарожнікам. Але не трэба забываць, што каханне не абмяжоўваецца толькі гэтай даты і жыве ў кожным дні. Евгений Мороз, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».